Это я пам'ятаю. І на вагоні вона добре реагувала. Так, так. А вогонь, лазер — это все, что и потрібно. Мишнеря. Подстрелить просто нельзя. Мороз і Я- вогонь. Лазер вроде Труби. буде у кру, а усі астатнія гэта атрымліваецца машинер. Ну, пасё. Хто куди? Кру-кру. Ну, я в машинері, як завсёди труби маць. Мне не подобается там швендаться. По колено в воде. Такое себе. Ну, якраз таки класіка горору. Классика хоррору в Особливо это гальюн. космічно. Все хорроры отбываются у гальюне. Частей. Робиться після їх той гальйон. Так, де тут? Сюди. А, гэта яшчэ і электрычнасць у нас будзе тухнуць. Ох, магчыма, дарэчы. Можа, ёсць сэнс камусьці сядзець на гэтым, на камандным пункце. Я могу повернуться. Ці хтосьці ўжо там. Ну, я там неподалёку зараз. Може, мне помоніторить. Ваншоты не працуюць, у галаву трэба 2 стрэлы. Все ж так просто. Так, 3, 4, 5, 6. Вітання, ВРВ, вітання. Вбираєш свої Тест генетичний, о, стрики. що собі. 3, 4, 5, 6, 8. Не, синий почну. 1, 2, 4, 5, 6. 1, 2, 4, 5, 6. А на какой халере я 4, тобі 5, спостерігався гэты тест? Old school. Наши тесты это вот спульно. 2, 4, 5, 6. Ты помрешь, сине. Він тут не хопить набойчика стільки. Ну так. Похилиться будет. Ой. Треба. Треба Случайно заходити. меня забиваете образу. Божухна! Тут по крысе отгрызаюсь. Вже їх спалювати треба. Так, я пошел на Ну, выход. треба вогнемет здобити. Да і то я все одно там же продуцюю. Так, 1, 2, 4, 5, 6. Я забився ще. Ви капсулю А! вже активували? О, использують. Сюка учепила. Пустого засрака. Не, Жерло? тут же ж гэтая пачвара, яна скочыць з божухна, з вакна гэтага, з люку. А, боже. А, з вентиляції. Вентиляцыі, так, я хутка памру. Я не дабягу да лячылкі. На крацей просто круціць і ўсё. Ты паміраеш. Я на дарэчы дзесьці побач. В сэнсе гэта ты Гэта зомбак? я, так. Прышпільна. Дальше. А, божухна! Ось Да. мяне таксама атрутілі. Це що у вас там відбувається? А ні, кушна пайшла. Треба було все. Фу, old school, не треба так. Эх ты. Вера тебе берет, подох. Так, а зброю мою забрали? Не. А у тебя там зброя была? Ну Яна так, хутчэй за ўсё на падлозе засталася, дзе ты памер. так, я ж Ты ж там бег у выглядзе зомбі. Дарэчы, дзе ў нашу не я першы памер. Пойду за набойчиками, тут без набойчиков. Бывае. Дрэнна будзе зусім. Так тут гэта... Будет гэтай з электрычнасцю праблемы? Ну пакуль што няма, хутчэй за ўсё ўжо было, калі б яны былі, разумееш? А, ну тогда я сыходжу. Бо не хочется на одном месте, ведаете, тут с зомбими.
Мне 2 набойчыкі засталося. Дзякуй, Арыгана. У нас тут в якасці чагосьці зялёнага зялёныя мазгі замбёў. Дед Максим Зомбак, гэта будзе добры кліпчык. Так. 4, 6, 8. Ну так, гэта на аматара. Не чапай смаколікі. Добра. Раз ще ні одного ключа не знайшов. У мяне 2 ёсць. Да ты памрэш ці не? А хто вас атручив і як? Ну, вось гэта асноўная пачвара, якая замбёў робіць. А, тут ще основна ёсць. Я наш по вентиляції. Так. Ти забувся вже? Ну, я б тому і удокладнив, каб під вентиляцією тоді них не бодяться. Позиція вентиляції, вона нічим подобна на малого такого чужого. Я на все трамшки ради бачить. Чеку забить, где к трамку. Ну. Ой, селик на 25-й год. Ай-яй-яй, бяжить. Иди у сраку. Так, Магінчик, ти б до мене підбіжав, тут у мене є зброя для тебе. Почекай, мені спочатку треба вижити. Так, 4-5. О, слухайте, Ніка. А, ну гэта ти що? Ну який хрер шпа... Бляха, добили. Забили? Но... Затиснули зомби, амаль что все здоровье забрали, покуль я вставлял ключи. Так. Зрозуміло. Я ось все одно Соромно взяв. от Зомбарута доезжать, ну що? Ну вибачте. Набойчики, мабуть, скончилися. Ні, так і мені просто шкірування забрали, тому що я ключики вставляв. О, я знайшов один ключик. Тим більше зомбари та шпарки скотиняки. І раз собі його откинули. О, бачно, слухайте, де він сидить. Кропельки йдуть. Дед Максим з ног устав. Ну так, я постоянно там поднимаюсь раптом, что... Где ты, блядина, редко Я знайшов сыкая на меня тут. дубальтовку, дробовичок. Вентиляция. Так, де там дед Максим? А, вон там. Погоди, аккуратно, тут каля меня гэтая пашвара, яна сядзіць у вентиляции. Стой! Ока. А на що нам треба були гроші, ви не пам'ятаєте? На корабель. Так, там ячейку набыть. Я тут ока, Треба на где кораблі. казав зброю есть. Чекай. Тебе в Нагадай, ногу треба стрелять. О, на гляди, джип. гляди. Ти Подымай. бачив? Капає. Так, ось капає, там сидить гэтая говно. Так у меня есть 5... А туди можна стрелять? Не подлазь. Славка, там, коли що, додали пістолети, які можна набити. Коли ти не шоу. За грошики? І я вирейди на їх. Так. Там другий узровень пістолет з глушником, а потім револьвер за 18 тисяч і поліпшення. Ось мені ось пістолет з глушаком ось би зараз пригодився би зараз. Каб тих зомбів у лайн стилі забивати. Ау! Шарик, ти як там? У тебе добре? Про нас постійно гэта говно. А, ну у мяне ўсё файна, я апошнюю трубу адкрыў, толькі мне давялося яшчэ вярнуцца, бо я забыўся, якую там націскаў, якую не. Табе яна не турбуе чамусь. Яна... А якщо кого ще Мабуть, апошня веде- картка? У меня есть карта одна. Ну і хопіть, заходьте, біжіть сюди. А! Бляха, стал у дверях. Все не капає. Ты говно, бляха. У мяне лішняя зброя, а у мяне там шротнік, но я тады каля флеймтрайвера ўжо скіну, я ж так разумею, мы ўсё адно там пабачымся. Одной Блять, ну не. Зараза. Так, пакуль што толькі один ключ, на жаль. Так все, ми вже знайшли всі закрили. остатні. Отчинились двери. Добре, бягу.
Трохи. як дубальтовочка губчик з Окей. приємним. Налетели скопом. Ти що сидиш такий у шпагаті? Ти бачив могильщик? Сидить такий. Господи. Во. Ну, відпочиває. Ва! Сядись тут побольше со мной. Говняшка. Капец, конечно, жесткий тайминг на Мэшинере. Так, кто полезет за Если лазером? поспеваешь. А куди? А, це треба ж сюди. Да, вентиляцию треба лезти. А це безпечно, цалк? Ну, хтось потрібний з вогнепальної зброї все ж таки. Далі що я буду просто стріляти у зелену дубку, яка передо мною вихляє у вентиляції. Занадто, бляха. Вихляє своєю дубкою. Мені тут морозная зброя ще. Вона, мабуть, була не потрібна, Ага, ось мені не пам'ятаю тільки. Гэта нам улетку спотребится. Іду Поки що від віртуально. Ти хавно вилізла. Ті, що. Хлопці, я вас урятував, ведаєте? Дякую тобі великий. Ну, ось, ведаєте моє добро. Ну що, знайшли? Скончилася батарейка у фонарику. Жудость якая. Тому що треба був Duracell. Опа. Літієве Що треба це? було брати, літієве. А, это лазерная. Так, лутаємо грошики. Оп, ты кто? Пользу. Пожав мені. Нам же не ось туди, да, далі? Так, зброю взяли? Ходім до каточка. Його там дві зброї. Я Один так это розумію, треба- конкретно гэты монстр будзе на нас робіць хвалі зомбёў. Усе А ми верно. її І будемо потім шукати? після хвалі яна буде сама з'являтися. На нашій воші. Чаму яна така навошта яна гэта робіць? Ну, скрипти такі були, може зараз щось зміниться. Ну з яе боку гэта трохи не лаві. О, обожнюю таку штуку. Там по правому боку Мэшинеры, коли спуститься в это морозная херня. Чому дробовик має аж настільки мало набору? А Скільки купи повинно бути? 5-15, ну а 20 салон. Так, все, огнемет я взял. Ля, Ну, бяжить. зато з дробовика працюють ваншоти в голову. Так, так. Да, там не обов'язково на эту голову, просто можешь у тела стрелять. Не, ну хедшот, гэта ж помажана. Это вот Ну так. геймерская лухта, повыхваляться. Где? Так, що ж ці ми заблукали? Может, это не тут? Подається, що не тут. А, где вы там? Згубилися. А, ну так, так. Все добре. Добре, Я добре. прикрив тобі спину. Мгм. Блять, ну я А, все, знайшов. Есть побач стрелянина. Что, у меня все? У меня слотов нема, возьмите что, то есть... А, вы нашли? Добро. Я уже думал довести вас туда. У кого есть слоты? Каточек возьми сбру. Мені. Или У меня кто-то. нема слотов. Мені так само Де, лучше де, де? забити. А, может пистолет не треба туди гэты? А, я Давай, не... А его хіба можно выкинуть? Нельга. Що вони так повольно горать? Все, ми готові зустрікати його. А повідомлення було, що ми ж знайшли, ну, потрібно нас зброїти? Ні. Да, я коли Так, я пойду. вогнепальную калибрали. На вот. Только...
Калі гарыш, Спаліў. гары. Не дуры галаву. I'm gonna let it burn. I'm gonna let it burn. Ва, божух, на чуть не подстрелил. Чарга. Вось чарнет, лезь не подстрелил. Не потрапь. Ой, тут, конечно, лепей за ўсё СМГ. Ой, не СМГ, а Assault Rifle. А не СМГ, да? Божух. Так, ладно, я спаливаю это тело. Да. А вот сидите. Забили? А подлечиться можно было. Ось я бег лечиться, и меня загрызли. Задолго ты думал. Я тело могильщика намагался спалить. Дякую, щиро дякую. А яно само зникло. Яно хутчэй за ўсё встала. Сзади. Ой. Смали их. Да сгорай ты, ё-моё. Караю набраться. Так, я пойду за набоями. Бляха, напужал меня уже отстреляны. Да. Палево то возникает просто вот шаг. Ты Выключается. это за шо? Это рефлексы. Там было життя веселейшее. Ого. Ого. Якоїсь то Наруто відбилося, гэта Шинобі якийсь. А де наш гэты его крематор головний? Ой! Ну я пришел здоровье отдавить и это самое. Ой, И палево. Зараз мені так само потре... О, мне все. Ё-моё. Набегли, як как будто бы отчинили Пец. секонд-хенд у раницы. Сейчас Натурально Ой. все тыки. Ой, не забивай, не. Да поможите! побег. Побег хиляться. Я боюсь вас подпалить еще. Так это дробь. Да не бойся. А я что, не трапляюсь, что? Если не ведаю, дробовик эффективный. Мне здається, ми не у той кропці просто зараз стоїм, бо яны з усіх боков. А, блядь! Утягнули. Иди ликуйся. Худшей Не ликуйся. стегнули. Ага. Отрусили. Ну что мне и спаливать не чем. Ви стеклись зробили. Ну, затриматись пачварника то побач. Просто навіть нема часу сачити на приладі за її. Блін, я був такий весь опалений, що я просто у тембри його не зауважив. Одні бочки були. Набою взять. Що ж пачварник соромиться? Ну, мне что О, долго. я по світаночки. Я по светаночке. Вітання. Так я і без того. Що відбувається? Добре було. Бьется. Все, Треба не занимать Помираю. позиции. Хотя у нас, до Тактично. речі, респауна нема. помираю. Будьте осторожны. Мгм. Так, я вам забезпечу трошки хардкору. Так, где можно подлечиться? А, ну ён лизнул меня. Я помираю. Лизню. Лизню. Бяжи А у нас лечись. засталися там ліки? Не застались, я все, погибаю. Тоді треба покидати звідти місце. Все, я побег кудись. Давай.
По правому боку, там же ж доведеться бігши през вибух. Ой! Максим, що ж кишки? Бля. Як це не геніально, це ж. Ай, бля, хлопці. Ні! Ну добре, я врятував. Все, загибаюсь, все, помираю. Помер. Пісечка здоров'я. Так. А! О, Йобаний твой компот, ну. Ой, Так бачу, само не добігав. бачу, зараз ви мене побачите. А, не все? Ему это кому? Это мне? Чи усім? А, тільки мені. Знайшов час перенабиватися. Да. ще електричний Все, я поїхав. так... О, Хто? Я до Ущаслава прийшов. Заберите у мене вогнемет. А, все? Все, Що ж. так. Мінус 2 одразу. Я на усіх забили. ну я ще живий, А, але ну хутчэй за все я не стямлю. Нешта мне Тому гэта що сцэнар нагадвае, мы такое По ўжо швару бачили. я ніводнага разу не бачу. Я наогуле вилазила, крім як з вентиляції. Не, больше не. Я просто бачив тільки довгий язик. І все. А ти впевнений, що це язик? А, Ну, це ну, хуйня, тому це що саме, мені да. Зависит. Добре Доволі питання. Така, ну, навантажує добре, бо це саме. Это еще ранняя версия. Тут версия 0.1.2, что такое. 0.2 только. Ой, Божуха! Гэта Так. був трошки скример. Не, ну ты без вогня. А ти вогнемет нічого забрав? тут не зробиш. Ды не. Нам треба ж Бля, спалювати я ж на моїм трупи, тілі. да. Ну, не тільки трупа, і почорно. На мяне беглі зомбаки у скафандрах. Чамусьці ўсе зялёныя, дарэчы. Максима, ты гуляешь на экосистеме, то гэта за двух стромов такая просадка. У меня зараз просто 2К монитор. Я ще не одлазив в эту гульню. Не хапаем. Хоча за все просто графічно. Не, ну я ж ось і кажу, гульня ще на ранній версії, тому тут оптимізація все ж таки фінальна поки ще не то, як ладилась, но все одно, некая оптимізація проведена. Я на І ладу коли скинув я мачту каточку вниз. відключу, і все одно там я до 7 уже FPS 60, ну 120 я навряд чи побачу. Так, Ну, 100%. гэта не робить гульню погано. Проблема есть такая, так. Ранее ось так она, наверное, была. Давай поспробуем, может. А я Ну, всё. могильщик отъехал здесь. У коридоры для машинерия. Так, так, я Да, пам'ятаю. пошнего набоя Я ж вас розстрелював. Ось голодний трейтер. Не, ну цікаво було б, конечно, сапраўды, калі б увели режим трейтера або режим гульні за пачварана, як у Left 4 Dead. Ну, навряд ці. Ну тут зброя до холера. Пікає паўсюль літаральна. Так, вось гэта у нас плазма ці што? Заморозка, гэта не трэба. А гэта... Вогнемет ён такі, опа, адыдзі там гэтае зверху над табой. Не? Штосьці конкретно огнемет я не знаходжу. Ідзі там, А, сярод трупов. трошечку... Ну так вунь, где Engine Bay надпись, вунь, там мое тело, и там повезло. Да, штосьці здаецца ўсё. КП няма. Так, где ты там? Ну я на Алло, здымку капае, калі. Тут здесь повезло. А, Я бля, вось гэта шукаў. Што ой, я что? шукаў, я знайшоў. Знайшов. Смачна есці. Ага. Все. А гуля не хоче скончитися, коли всі померли.
Не, просто цяпер магільчык гуляе за замбароў і цяпер заявную тему трэба выцягваць. Оля, мне пісталет застаўся ў паветры. Калі магільчык знік. Ну што, усерліся на жоўтым узроўні? Ну, так, Як так выйшла? лепш пакрысе, але гарантавана. Ну, блин, мне падаецца пакуль што жоўтая гэта акурат тое, што нам трэба. Але даваць, мабыць, не страляніну, а, напрыклад, здабываць эту флешку цягнуць. Ну, 10 там не кілограмаў. было. Там не было флешкі, там было знішчэнне базы. А, Давай зараз паглядзім у гэтым камандным пункце. Трэба, мабыць, дзесьці па-за стрымамі сюды зайсці, папрактыкавацца, таму што тут яшчэ незвычна неяк пашкоджанні атрымліваюцца, цябе хістае, перад вачыма ўсё чырвонае. Да это просто им все пошастило, да и все. Усё, знішчэнне базы у нас наступная задача. Толькі адзін, О. слухайце, я сабе змяню шчыт на нармалёвую мапу, інакш я не выйду. КВ-52 жетоны УБ. Не, няма. Няма у мяне. Так, Лепус, як бачыш, раздзяляльнасць перашкаджала больш, чым што іншае. Все ж таки Unreal Engine 5 пакуль што не цягне мне нармалёва. нераздзяляльнасць 720 стаіць, амаль што найніжэйшая. Не 2К стаяла. Як след. І гэтыя графічныя налады на макс. Ну, я потым, можа, неяк адладжу гэта ўсё, каб не было рэфлексій гэтых. І усяго такого. Кіця віслы петух. Олдскурыся скардзіцца на танкі. А ты чуў, дарэчы, апошнія навіны пра танкі, што яны моцна зашкварыліся? Што ўжо здарылася? Яны, карацей, падпісаліся з канторамі кіпрскімі. Утварылі суполку велічэзную. Усе кіпрскія канторы і Wargaming. І выявілася, што ўсе гэтыя кіпрскія канторы гэта ў мінулым расійскія, вядома, канторы. У тым ліку... Ну так, Кіпр гэта Гайджин. заўсёды па змаўчанні просто. Так, у тым ліку Гайджин, які дапамагае расійскай арміі на бягучы момант. Боже. Гэта пиздец просто. Ну ўсё, танкі цяпер зашквар. Пераходзьце да на хорары. То есть и Дивлин, здзіўлены, Ну, да нешта ніхто. будзе. Ну, блин, ну... Яны ж, ведаеш, яны ўсё роўна дапамагаюць Украіне, і выключна Украіне. Вось, калі мы кажам пра Wargaming. Але ж, вось гэты крок, ну ён просто... Ганьба. Що не зрозуміло, хто вже кому там допомагає, просто закидують гроші. Ну, Ну, Ахмадзіт, дапамога гэта дапамога, либо ж падзарабіць ім хочацца, таму лезуць, дзе грошы даюць, а грошы даюць зараз вядома дзе. Да. Сумныя, карацей, навіны. Так, Шаграэль, ты дзе там? А, Хто тут дела бонсики? шакал. Ну што, ў гэты раз усе паспеем збегчы з карабля, ці? Як у мінулы раз, толькі адзін. Каб упэўніць, я, мабыць, Традыцыя адзін уцякае. будзець. Гэта прыгла, зараз кіпрскі павінен выдаць мне некалькі галін танкаў. То бок, па тваім тэксце, олдскул, яны прадаліся і цябе павінны яшчэ купіць, правда? Дарэчы, заўтра буду стрыміць аватарам. Памятаеце, такая гульня калісьці выходзіла? Фильм, кино. Не, гульня, аватар. Да. Карацей, гэта, ну, шмат механікаў Far Cry'у, ось, у асяроддзі Пандоры. Прышпіль. Я чуў, што яна прыгоженькая, але нудная. Ну, он як і Far Cry, насамрэч. Так, так, вось яе там в асноўным ганьбілі за тое, што яна аднастайная. Шмат у чым. Ну, нуднаватая такая была. Ну, паглядзім. А так, вядома, там і
я пачынаў гуляць, каб налады ўсе гэта графічныя паглядзець. Вось, дык, ну, пачатак такі, чапляючы. Прыемненька было. Так, супраць каго мы тут будзем ваяваць? Ну, яшчэ ж невядома. Дарэчы, зомбакі даволі рэдкія госці апынуліся, правда? Угу. Я толькі вось 2 разы і побачыў. Ну, націскай, ну. Не затягиваюсь. Космогильщик. Ходите. У нас есть один тискатель тут. Не смог меня Все, обойти. я змапаю. Шоколадно, я змапаю. Просто трохи немножко жанчина у узросте уже. И у комплектации. Старая комплектация. Выніку там бы і засталіся вось як Так, у мемчах з нехта Skyrim, шэпча, калі там непісь блокуе праход. Што гэта будзе прывід. А я грошики збираю. Давай, насычайся. Ну, голова, твары ад'едзеныя цалкам, што гэта у нас. Гэта можа быць прывід. Мгм. Карабель ужо як родны. Амаль што. Ну. Як родны, у кожным куце нассана. Нормально подъебос такі. Для каточка. Ну, а як яшчэ? Трэба ўсё памець. Так, ну што, як звычайна, трэба перазапускаць рухавікі. Так што Ну ўсе так, машынеры. у машынеры і там займаемся. А потым бяжым з усіх ног. Просто не спыняючыся на свой гэты. Іла. Так, ну паколькі у нас тут прывід, хутчэй за ўсё, то зброя нават не патрэбна, мяркую. Привіт, як твои справы? Так, гэта ён. Гэта ён. Ты знайшоў яго, так? Ага. Каля мяне Думала, тусіць. Все, побегли шукаць гэтыя трубы, камп'ютар, все астатняе. Мои гроши. Core Control. Яно, до речі, побач з нами. Добра, што там рабіць нам? Так, 1, 2, 3, 5, 6. Гэта Не. ты блакітную, я чырвоную тады 1, 2, 3, 6, 7. Чырвоная 1, 2, 3, 6, 7. Так, і на каля мяне прывід. Выдатно. Як варыянт, хтосьці можа застацца, каб не маў чаго рабіць, і казаць, якія трубы не націснуты. Ну, дарэчы, так. Это з якіх гэтых пор мы з розумам гуляем. Ой, гэта ж тут зараз будуць Побачення. чэрві пад вадою. А я, до речі, зараз пакуль там бегаў у папярэдні раз, та і не было іх. Калі зомбары баля. То зомбакі ўсіх паелі. Напэўна. Так, 1, 3, 1, 6, 7. Ау! Ёсць. Учапіла паскуда адна. На гэткіх чарвякоў, падазраю, файная рыба будзе вудзіцца. Так, Я 6, тут 7. апошнім часам Та ёпта спецыяліст мать. у рыбалцы. Да? Мне шмат стрымоў сімулятара, так бы мовіць. Ничего себе, щось я не бачу. Ну, таксама не бачу. А ось дарма. Може гэта наебос? Не. Я натуральна вудзіў жабак на чэлісы.
А, все, зрозуміло. Ай! Чепися. Так, 8 знайшов якимсь чином. Прыемна, калі прамацаваны трошкі ліхтарык і Да уже трываласць. свеціць. Ну. А то ж як мне не падабаецца гэтая будучыня, калі ліхтарыкі На батарейках. Ну. Гэта як у дзяцінстве хадзіў з гэтым ліхтаром дынама машынкай. Ну, было такое. Яны былі прышпільныя, але задзёбвалі шо піпец. Ідеш просто жу-жу-жу-жу. Вот так. Так, Дарэчы, не- зараз яны хутчэй за ўсё працавалі б лепш, таму што запітаць гэты самы не звычайную лямпачку, а вось гэтую дыёдную нашмат прасцей. Гэта правда. Мне падаецца, там быў стаяў нейкі мадыфікатар, які просто зберагаў энергію. Тыпу кандэнсатар, Логічна, так. які б не накапліваў. Ось і потым аддаваў паціху. Так, слухайце, я не магу сёмую знайсці ў сябе. Усё знайшоў, толькі сёмая засталася. Дай зброю. А, божухна. Ледзь не паглядзеў. Дарэчы, супраць яго радар амаль што бессэнсоўны, таму што ён рэзка набліжаецца. Ну, телепортуецца щось на кшталт. Ось я паглядзеў на радар, яго побач няма. Хоп, ён Я. адразу ёсць. Чырвонае зроблена. Сіня так... Не, вы... Блядь, у сэнсе. Не зразумеў. Я не ціскаў 3, що адбываецца. Вальце Ой. трикотаж. А есть А, я переплутал 2 и 3 позже. по могильчику тебе есть эти? У мяне 6 штук. А, так все, там 4 уже Так, стоит. я запихваю. Ух. Усё. Мне яшчэ 2 засталося. Так, Ой, ё-моё, я думал, это ты, Макс. Ай. Я толькі зараз уцяміў, што я не націскаў на капсулу. Рызыкоўна. красавальчик. Ухіляўся ад катошка разам з прывідам. І такі, ёпта, сапраўды. Ну, ухіліўся. Так, ну што, бяжым праз ядро? Ну, так. А там тайминг, конечно, шалёный. Ой, А мы ўжо дайшлі. малайцы. Яшчэ А што бягом. тут рабіць? Я зараз ад'еду. Я прабег. Або ж... Не. Жывыя. Так. Так, ну што, перагрузіць зараз 2 камп'ютары. Я направо, ты налево? Так. Грошыкі. А, вон там вы. Так, а мы двоем з табою збяжым адсюль потым. Ну, давядзецца. Ну, по правому боку і вядома, не цераз гэты выбух. Як заўсёды. Так, ну праз мейн квартер будзе бегчы. А чаму 2 адметкі? Так. В сэнсе прывіда 2? О, я бачу, як ён тэлепартуецца прышпільна. Зарана я сюди А, падаецца. Engine Ну power так, правда трэба буде там підняти. праціснуць. Зараз я постой на место, я зараз включу. Ага. Націснуць старт у павер контролю? Так, так. Стою, я мог Натискай, націснуць. натискай. Все, поднимай на максимум. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, Ой-ой. пайшло. Ой. Не пошло.
Не-не-не. Пайшла на праяш, иди нахер. Все, правый перегруж... Ой, левый перегружены. Чё, блядь, отчапіся ад мяне. Ой, дзякуй богу, мне гэта цягавітасць скончылася. Зараз до правого изгоняю. Я уже побач. Ён адчапіўся ад мяне. Ён побач са мной. Рабіце там, що робіце. Робім. Так я уже... А еще я себе не побачу. Цікаво. Бяжим. Abort mission. Все на корабль. А чому нема адліку? Дзе адлік? Няма адліку. Так, я стаміўся, я пойду пешшу. Давай. А, забила. Не курва. треба у меня стрелять. Ёбай. Близко, просто в воши вылезла. А, я не отрачаю, ёма. Не, уже все. Ніякого отраження. Треба бігти. Йойлайт, вітанки. Бачиш ти подругу. Я і свій пік. Такі епіки, я пешшу йду. А, я ще хвилину все добре. А, лише хвилина, божухна. А Я тут індикатор напишу, згори. снігу 80. Там, подальше где згори. ранее были указальники Engine Bay, вызготовился, там теперь индикаторы. Дякую за катошку. Так, ну все, мобильщик на месте. Леха, Кто ты еще где? не добил? Леха еще ниже. Блядь, ну сенси, ну что? До побачення. Зачиняй! Все, бежи на место. Есть. А, они закрыли. Алло, зашините двери. Тому що тут прийдуть люди. Да, 16 секунд. Сядайте, хлопцы, сядайте. Не считается. Не працює. Тому що тут побач льотає ГТС капеня. Натискайте все. Да ну, не, ну что, бля. Пиздец, ну ладно, треба було такого кота покинуть. Срато все. Що це, здається, пішло не за планом. Да просто усраться на опошнім моменті, ну як так, ну. Просто ён залетів на корабель, а коли ён на кораблі, то двері не зачиняються. Тобто треба було комусь вибігши на дворот. Треба було не ротувати усе на місце. Так я первый на корабле был, что вы мне тут? Ну, так я Я ж... Так, Хто я ж ж сказав. не був? Міша, не шуть? Бля. Так, ну что, команда, ёпта. Ай, да, в шахматы. Полетей гулять. Давай почнем с шашек. Потом мы шахматы перейдем. Ну, шашка досі до шахи Так. добивається. Ай, да, в монополию. Я беру минулую складаність на знішення нейкай пашвари, добре? Яку? Ніжейшу. Ну, ось ніжейшу з роўнем. Не жоўтую, а ніжейшую. Не, ну надо червоную там есть. Не. Ну, Зеленая атрымліваецца. да ну, что там стая зеленая? Мы досечные, а это так, просто не пошансовало. Все, Ну. Ну, ось. Зеленая, потім жовтая, потім червона, а у треба увогуле фіолетовая. все, давайте, жоўтая тогда на забіццё гэтага пашварынкі. Давай. Зараз будзе бабулька, і яна нам сраку разорве, я ўпэўнены. Все, и ніколи не забивали. Ніводнага разу, нават на зелёным мы не забівалі. Насамрэч, я вось зараз на зеленым узроўні замбёў пастраляў бы. Гэта, я думаю, было б весело. Гэта надта лёгка, мы забівалі так, на зелёным. Гэта лягчэй нават за медузу тую, якая нібы таксама даволі лёгка, але...
Пачварну замбарому перший, падаецца, знішчылі. Так, так, Увогуле. яна была перша у нас. Рэшта рабіла атата. Так, у цябе 24 FPS нібы. Ну так, потому что хостится, потому что есть просадки. Я, мабуть, зараз знішчу адбітку у наладах графічных, каб мне не было такой напруги. Ну, а DLSS же ўключаны? Што Ж падаецца, тут є. DLSS. Він же ж падаецца, тут є. Ёсць. Ага. Ну, але гэта адлюстраванне цені, ўсё такое. Вось гэта я ўключу перад трансляцыяй. А, я щось не бачу, до речі, DLSS, ладно. Дивно. Треба додати, я ж кажу, ретрейсинг, каб у шкле шалома твар відбивався. А твой просто ноутбук пацёк. До речі, чомусь ось некая халера рейтрейсингу, що відбиває добре на шкляних поверхнях усього асяроддя, а можна мяне випустити. Але персонажу... Все. Ну так, я так само якраз як усе слова. Але персонажу чомусь не відбиває. Ну, тому що асяроддя запечена, а персонажі динамічні. Ось текстури. Не, ну гэта раней так працавала, а рейтрейсинг же ж прышпіл якраз таки менавіта тым, што ён адбівае ўжо ў сапраўдным часе. Ну, мабуть, яго таксама аптымізавалі, зрабілі яго запечаным. Ну так, адбіткі дапамоглі. Прыбраў гэтае адбіццё адлюстравання ўсіх ценяў і стала лепш. Вампіры. Слухай, а зброю нема ўвогуле. Мы з роботам сёння гуляемся. Дзірка ў галаве? На. Ну, ладно, уж забівалі яго. Мне падаецца, найчасцей за іншых. Ну Я так. буду грошы збіраць. У гэтай гульні я Робот найлепш збіраю душнілы. грошы. У жыцці б так. Так, слухайце, калі нам яго забыць трэба, то адпаведна хтосьці павінен будзе каруселіць яго, правда, не? Бо мінулая раз гэта працавала на 100%. Дык мы ж не штосьці пэўнае робім, ну, штосьці іншае робім, а забіваем. Які сэнс? Але ж Ці пакуль зброю збіраем? Так, пакуль збрознасці. Так. Электрычная у жылым сектары. Так. Лазерная І таксама. лазер там же. Так. То бок лазер, электрычнасць гэта ў жылы сектар і ну, астатняе не патрэбна. Машынары, там гэта самае, мароз. Що з ім рабіць, як ад яго ухіляцца? Просто бегчы ад яго, як мага далей. Тэарэтычна яшчэ можна спрабаваць застэлсіць. Толькі трэба, вядома, з полі зору сысці. Я тут у мяне дзесьці побач даецца. Мабыць, варта ліхтарык пагасіць. Блядь, ён я такі толькі ўзяў гэты дэтэктар і пачвар, і ён такі дароў. Хлера. Ну не, ну адчапіся. У мяне стаміны не хопіць, я мінус одно жыццё зараз будзе. Так, а як бы яго Не, ну не, намяняць? ну ўсё. Усё Я злавіў? калі назіраў, як ён бегаў за дзедам, ён, здаецца, аб куты запінаецца моцна. Так, так, трэба як мага больш круціцца. Ну я Як у 90-е. заблокаваў, калі што. Ну там асцярожна, а нам туды і трэба якраз. Я зараз унутры жылога сектара. А, ты паспеў праскочыць. Так. Давай, Давно ў жытловы сектар не хадзіў. Да ну я! Ну Вядзі яго сюды, вядзі яго сюды. На... Ты ён просто... Зброі нема. Я яго не бачу, а ён такі пазаду. Шчоўк, шчоўк, шчоўк чую. Курва. У жылым сектары ён можа добра шкоды нарабіць, таму што гэтыя каюткі невялічкія. Так, ён там заціскае яму. Яго трэба ўсё ж таки выцягваць на камандны пункт.
дзе можна збегчы ад яго. Адзінае, што мне бракуе, гэта зброі, бо я інакш ягоную увагу не прыцягну, калі ён мяне згубіць. Я яго бы звычайна страляў. Так, хлопцы, ён у мяне. Маришка, ты Я был у спа- Workers? Я спадзяюся, што Всё. ён не адчэпіцца. Шо? Ну, ты бег там от дверей, ты там уже все покоя глядел? Я ось пакой аглядаю. Мгм. Той, що літерою Г. У мене є 4 картки Так. і трошки грошиків назбирав. Я уже давно в житловый сектор не хотел. А, ну тут было, тут забрал зброю, ну ладно. Все, атрымалася, я яго каруселю тут паціху. А, толькі Колькі? ён не заб'е. Уже 6? Опа. Мені А, ну 5. же включайся тут. А, 5? Ну, я такой жирный. На кухне, напевно, зараз на кухню схожу. Кухню я вже поглядів. Так, шукайте. Стомленность у меня нарастает. Ай, курва! Ще одну клад на кухні. Ці може уся Славку знаходив ще картки. Ну я одну тільки знайшов. Ага. Мгм. 5 скормив. Побач його Що нема, хочеш? він десь там. Ён со мной, дедом ён со мной на цэнтры. Я яго каруселю, але адзінае кажу, у мяне няма зброі, я не змагу раптам што адцягнуць увагу ягоную, каб ён на мяне паляцеў. Я знайшов пів. Такий автоматик. Там Найбільш безсенсовний. А, о, знайшов. Грошики. Усе ж таки Як в ваша столовці справа? була, тільки на подлозі. Що це було? Ох, не, весь гэта стрел. А, 8 карток треба, мені ж сподобалося 7. Дякую за прошасну кивнеш. Хлопцы, я яго згубіў, ён адляцеў ад мяне. Ён да вас паляцеў. Побач не назираю. Може праз гук? Може, до речі. Може так і треба його відтягувати. Може у нього вушки є. Так, все, апошню картку відтягну. Податно. То бок ён реагує на тупот, треба стелсить. Можливо. Ну так, на тупат ён рэагуе, але адзінае, што калі за сценкай ўсё, я зноў яго прыцягну да сябе. Ён тут быў у цэнтры. Що ти робиш? Навошта? Это ж гучно. Просто експеримент. Сидí ён Експерименти. Эксперимент. з Експеримент. з уваги. Так. Паспяхова. Змагаемся, як вы там? Вентиляція була. Бігаємо собі, бігаємо. Не, все ж таки не та. Это я бегаю. Все ж таки про Medicine Bay треба. Інфермері. Треба, мабуть, Ну, ще зато і там- по вентиляції не льоти. Не лётай, я побач со мною. Я знову є каруселю тут. Видатно. Каточок, ти полізу в вентиляцію? Так, тільки з того, що у мене відсутніша мапа, я не упевнен докладно, як і покой скачить. Перед опошній чи опошні? У опошні. Добре. Я тоді тебе на виході почекаю. Угу. Кептін Кебін. Кебін.
Ой, бляха-муха. Так, ну что вы там, подняли что-нибудь? Да ползу. І так же ж хутка по той вентиляції Ви не повзу. забудьте, Добро нам ночі, же ж Рузване. потрібна Добро ще ночі. звичайна зброя. Там по комнатках, гэтых, по покойчиках познаходьте. Всім тим, хто зараз пакутує ад таго, што працоўныя дні, працоўны тыдзень, усё яшчэ спачуваю і зычу сіл. Асабліва рыгання. Ну, сказал, як безработный. Так. Беспрацоўны. Так, Electrical Gun Yo. О, добре, щити вже мінусом Так ты будуть. дзверы адчыні. Я таксама хачу. Так Лёха, я ты як збираєш отчинил. зброю? Тут я нашел покойчику было. А где ты? А, Ты ты каля у лязерної іншої зброї вентиляції? чекаєш. Так, я ж пайшов в Electrical. Ну, зараз Бляха, я схоже. чакаю каточка, а каточка у іншай вентиляцыі. Ну так можна було простап поглядеть, де там. Я даверыўся інтуіцыі. Занадто близько. Он доверился интуиции, и интуиция его подвела. Інтуіцыя прывяла мяне да дранікаў, як заўжды. Гэта факт. Не, кепска провела, я якраз таки нарабіў сумесь пад дранікі, то бок павінна было да мяне прывесці. Выдатна, выдатна. Не працуе. У мяне сёння Ой, грэчка. ой. Недзе на двух Так, страляе. з куркай ты кажу. Ой. Ну, пашляхетна. Слухайте, курка. Ви зброю знайшли, ні? Ну, електричную і так я знайшов, я вертаюся. Яшчэ што-небудзь знайшлі? Вогнепальную, звычайную. Вогнепальний? Ні, я не знайшов. У меня есть вогнепальная. Ой, просто посраться уже уводит жалом своим. А тобі подобається? Нет. Не хочу поставити. Мне не подобается гэткая. Тут просто ты не удокладнил. Ты скардишься, этих выхваляйся. Ты моё напружение внутренне чуешь праз мой голос? Так. Я знайшоў штосьці электрычнае. Это электрычная зброя. Это лазерная у тебя там, электричная у меня электрикал ган. Все, 2 йо. Значит, давайте сюда, на командный пункт, в одиное, что вогнепальную, ласочка. Ой, ён до вас полетел. Стреляй, ты херня дурная. Бля, ну капец. Ні, тут нікого Я нема. могу ему только бляха по гэтым. Долго я Ну, сколько-то. стрелять. Опа-на. И оно разгоняется долго, правда, там секунды нельзя. Не, больше. Там секунду. Что тут, Ну, я почему тут спокойно подошел. зачинено? Дзе мы яго прымаем? Дзе сабраліся? Так, о. А трэба нам недзе... Я бягу до цэнтральнай узятай. Дякуй. Ёпта мать. О! А что вы тут лежите еще? Ён да мяне зазірнуў, Так, ідем. і мяне ніхто не Яму не- ўратаваў. Ну, Я тут трошки зараз далеко. адраджуся. Ой, бляха, я тут літаральна зараз, літаральна ён тут, тут ён так тут. адраджуся. Ой, як непрыемненько. Ой, як непрыемненько. Курвиска. Не-не-не, гэтым рано. Электрычная павінна быць. Блять, отшапіся ад мяне. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Пан Рейвен, треба ваша допомога. Ён за мной Не летит. бегу, Ой, чому бля, тёмно зараз так? будзе кепска. Ні халер не бачу. Аднавіце, калі лазачка, ён мяне заб'е. Я побег, я бегу. побег. Бля, что зараз? Я бегу. Усё, мне гамон, гаплык. Чекай. Усё. Чекай. Все, пошло. Пішло. У меня набою нема. Дякую за допомогу. Може все ж таки лазер збиває той щит? Лазер, не-не-не, електричність була. Ну йому більш полагає, то ти саме. Я за набоєм, по набої пішов, бо не можу Лупіться. Я його добре напалив, але захрас А! сустрів.
Все, блядь, приехал. Да. Ё-моё. Что у нас при спаунах? Ой, 0. Кончились. У нас все Ну, кепс. я маю на увазі, ви відрадитеся? Для меня не уже все. Я А, бегу. бля, ну стреляй. Кто это стреляй? Да скам, капец, я надолго заражается. Где моя зброя? Лупи. Ну, карацей, падаецца лазерная працуе, а не электрычная на самой справе. Электричная збиває з його щити. Дык не збіла досі. А ён? Я уже Это благие штуки надо. Так, это зарадаў у нас 6 выкарыстаў. Лязерную, так лязерную. Зараз набойчиков наберем. Розноситься. Тихо. Где ты бегаешь? Минулый Я раз без я набою. пам'ятаю, Я навокал, ну, карацей, дзе увось на крыў машынарі, вось гэта ўсё А, бегаюць во-во-во-во. навокал. Але у мяне адзін зброй электрычны і без набою. Беги сюда, я его подбил. Усё, А я не бачиш? могу нічога зрабіць, у мяне няма. Ой, Лупи. Просто бери любую зброю, у його щитов немає. якую? Любую, але просто вогнепальну, щоб тоді працювати з нею. Ау! Так нема. А там, де я помер, там же ж 2 було. А, то я не ведаю, пам'ят запис. Там був драбаш і звичайно така стрільба. А, все. Бля. Это ГГ. Короче, лазерная зброя для його основна, я так розумію. Так, шкоду наносить моцно. А, це фрост. Холод, так. Каточок опошний. Каточок зараз переможе. Мгм. Тут трошки тяжко у гульні, тому що ніяких дешаў няма, ніяких магчымасцей штосьці неяк замансіць, не той, каб ёсць. Цяжкавата. Ну так. Супроць гэтай пачварны так. А дзе чые цела? Вось люди тут нешта пікае. А, гэта фрост. Блять, не! Не! Ще незручно, що зброя переключається виключно тими самими. Колом Колом. миші. Ага. Лічбишки працюють. Лічби? Тобі. Ні. Так, працюють лічби. У мене ні. 1, 2, 3 натискаю, не впав. У мене працює. Дивно. А де ваші тіло, хлопці? Треба Ой, було ні-ні-ні, інструмент що поставити. точно. А ну, а яка розниця со світлом? Захотел без світла? поглумиться над нашими телами. Ко мне ніхто не бачив. Так ви бачите, ви дозираєте. Гвалтість, там і тебе тільки бачив. Ты что, некрофил? Куди йдете? А тебе все одно треба Ні. подрубити, каб набою взяти. Слухай, А, так, до речі. інакше нічого не буде. Карацей, вось менавіта ў гэтым пакойчыку яго трэба забіваць, каб ён за кімсьці Не. адным бег, іншыя 3 яго палілі. Там треба перенабіцца будзе 3 рази. На 2 зброях, я пам'ятаю, що ми забивали шмат. То бок, Ну, где ваша зброя? Мне... А, боечек, где ты отъехал? Я Де бег, лазер? бег до корабля. А, На паўшляху до корабля. Ён по Далей, вентиляції далей. біжить. Біжи. А, Вон его... вы- Я на здесь сходах. побежу. Позаду. 10 тут. Покуль такая- нема, іди. А вы? Подбирай. Так. Де... Шротник возьму, напевно, за місто салки. Але ён пусты, маю на увазі. Оп! Ну, сонце зачинене! Я не добег.
Треба забивать. Поворошивайся, он замедлился. Аж, Якщо не а повторюється. ще там 30. Зараду. І воно так само довго набивається? Там Так, как есть прямо пауза. да. разгоняется повольно. Секунду, типа, секунду. Капец. То самое, Маль, что я электричная. Давай, сустракай его. Не хвалюйся. Все тримається, я Так. тобі кажу. Вау! Что, набойчик ее? Ну, мені вже треба йти. Спочатку гульня, а потім істі. Я маю на увазі по набої. Ага. Его. Куди я Поворошивайся, подінуся? одразу со стрельбою, бо він буде йти з тобою. Мені здається, О, медалька, треба а не по стелсі 19 проходити. Що здається? Треба Не-не-не. по стелсі проходити. А. Заповолюйся, Як заповолюйся. тут тут Каточок. О, нормас. Біжи. А там тупик, пам'ятаєш? Заповолюйся. Зараза? Бери дробаш просто, давай. Бах. Заповолюйся. Я покулі ту зброю переключу, це же. Йому сходи не вельми подобаються, він на їх заповолюється. Ні, він заповолюється періодично. Він побіжить, потім заповолюється. Побіжить, О. заповолюється. У його цього Він відео злечить саме, треба. як у нас Зараз є. заповолюйся. Мені лічиться треба, мені треба його скинути. Плюс. Каточка нема. Ташка не надо. Ага. Давай, хочу. Нормас, поки що немає його. Тобто поставив собі червоний скафандр. Ой, він Розгляд залез не у покутаєш. эту у помешкання. то Ага. Шкода, що його там зачинити нельзя. Біжи. Да, не потратив. Давай, каточок за всіх. Ну добре, що він у такому режимі не ваншотить. О, все. Не Треба все. подрубати ком. А є ще два Почекай, рази ну так я буде. ж їх всюди, ну. Ще 2 рази так буде. Так, я поки скористаюся моментом, пойду по набої, ну. А ніби не працюють набої. І А, ваше ж бля. не працює. Комп'ютер. Може мені зліться все ж таки те саме, як на нову почали? Гроші нам потрібні гроші. Ладно. Тримайся. Льоха каже профі, бачиш? Все тримається. Ми всі за тебе, ти розумієш? Дякую, Ну. на ровному місці. Не казав би аж так упевнено. Що всі? Ні, ну гульнягого досвіду у каточка більше у нас усіх. Що, збіг я на тебе? Ага. Твої прожарки. Все, біжи до хати. І он там за зверима. Стой. Не, он... Ну, побач доволя. Десь навпрост. Не дарма у 7 Day днями гуляє. Ну, А ось у КС це не допомагає. Ну, КС лазеров нема. Куди мені Так, тут бігти?
улыч. Я б сюди не бег, наверное. Боже, где я? По неких Я таких марш уже на корабли. узеньких коридорчиках ползешь. А, закрыто. Блять, да давай! Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Ёпта мать. Меня забили звера. Ну, трошки не хапіло. Трошки не хапіло. Так, третий злил. Вы что себе думаете? Третью катку злили. Третий запор злил, алло. Я кажу, Давайте на давай зеленый зеленый. пронесем флешку. Давай за флешкой и все. Уже не складанасць павяліч. Гэта немагчыма. Может, Ну, флешку на слухайте, червоный? Обнаўленне было. Магчыма, сапраўды штосьці падкруцілі. Ну, не ведаю. Я не заўважу, каб нешта складаней стало надта моцна. Адзінае, што вось зомбакі былі крыху у них складаней. Тебе не падалося так, катошек? Подалось. Но А, улічваць, всё, што мы так? на зялёнай праходзілі ці не, но іх таксама ну, было так, шмат, яны логічна. просто леталі хутчэй. Лагічна. Добра, фіолетавы, але флешку. Крадзем флешку. Я стаміўся Як паміраць, часна буду клёва. чакаць на караблі. Я буду трымаць дзівер. Да, уже патрымаў. Это бачили уже. Что такое, Лех? Что Поплавило по- трошки. по подлозе. Просто разглядаў дэталі. Так, флешка где была, нагадаеце, недзе у рухавіку, правда, каля Укрыл. Лёша, да. А, у команды. А, ну так, Альбо там ў каля... левую USB парце, альбо ў правую. 3-1 альбо 3-0. Ну что, пераможем, не? Ну, паглядзі. Ну, Да можа не трэба. Я спадзяваўся, што мы сёння купім гэтую ячэйку, каб просто скрадаць потым ужо гэтых пашвар. Не халера ты аптыміст. Но А что там за ячейка скрадаць пачвар? Чакайце, якая ты гэта ж фігурчась? яшчэ адзін тып задач. Гэта пачвараў гэтых лавіць у пастку. Ну, іх можна не забіваць, можна лавіць. Да, Я дзеля щось гэтага пропусціў, трэба що ён такую пабудаваць. механіку дадалі. Гэта Та было не амаль працуе, што не з самага было. пачатку, таму што там у нашай турме іх можна ўтрымліваць. А якой узроўню складанасці, нагадайце мне? Максімальны. Таму што ў нас усё так добра шло сёння, што мы вырашылі Ну так. Ну, Мы уже профессионалы, все не максимально. Каб проста потым сказаць, што гэта быў проста вельмі цяжкі ўзровень. ну, Гэта не наша не наш ФК. А, дарэчы, Ну, монстра так. побач. Монстры побач, гэта што будзе зноўку Один. Дзесьці зусім побач быў. Мы зараз Ну, трошки ўжо падалі. адбеглі. Дзе я заблукаў. Позаду крадецца скотыняка.
Так, ну не глядзячы на ўсё, я тут грошыка ўсё ж таки паназбіраў. Дробязі. Бутэлькі паздаваў. Зноў забары. Та ты шо? Зомбаки. Та ты шо? На максімальным трэба- узроўні будзе дубка. Не, слухайте, бачиш, у рахавіку яна будзе. Цікава. Флешка, Усё ж таки уже разнастайнасць далі заўсёды ў крыбу. Ну, Ой, хадзі. зноў трубы. Трубы, уважайте на гэтую вентыляцыю. Магильщик, ты другі раз не будзеш глядзець, я спадзяюся, на вентыляцыю, хто там є? Ну, калі вы раптам зноўку памрэце ўсе, то, мабыць, пагляджу. Калі раптам адчуеш. Яшчэ адзін тригернуўся. Мудальныя пэхі. Ого. Ну от за вугла выбіў. Ты с полки, кто тягнет команду на дно. Адзінае, што трэба варта ўсё- было б у камандныя гэтыя пакойчыкі схадзіць зарадзі зброі, бо там яна заўсёды ляжыць. А тут я не памятаю, ці яна недзе ёсць. Ну тут є ў некаторых месцах, але не заўсёды. 2 разы ў галаву і памірае з пісталета таксама. Але Так, я думаю, 2, 3, 5, 6, 7. А! Божухна! Я побег лікаваць. Давай. Поглядзеў Ровно как вентыляцыю. поспел. Пусть Ты якую жабачок. ўзяў, Шаграэль? А? Ты якую ўзяў? Сіня. Синяя, так. Ты якую ўзяў? 2, 5, 6, 7, 8. Да хуй ты збраць больш не спаўніць. Што такое ж, які раз? А я не паспяваю нават палікавацца. Трошкі не хапіла 2 крокі. А! Не сильно. 5, 6, 7, 8. Всё, цяпер я зомбя. Пойду сам сабе забіваць. Так, слухайте, а у нас хтосьці павінен сядзець тады наверсе. Чекайте, а Электричность капсулы кончилась, хтось так ты. А, все, да. А, всё? У вас электрычнасці там няма? Окей. Ой, гэта будзе хутка. Да, гэта будзе. А, ты не паспеў адрадзіцца? Не, я не паспеў. Я адрадзіць. лечу так само, слухайте. Капец. Так это. Так тое. Блін, так Що? у цемры нічога не бачна. Так, я бяжу до гэтага камп'ютара, каб падрубіць усё. Мне зноўку Мгм. кіно. Буду назіраць, як вас будуць жэрці. Я і без таго хачу есці ўжо, а тут яшчэ вы такія смачненькія. О, вітаю, Рейвен. Я Вітанкі. Знайшов. Дякую. Ням-ням-ням. Ой, я тільки зараз показала, що ти пам'ятав. Ну ось так-то. Галер, слухайте, дык што рабіць? Хтосьці што павінен дэжурыць, не? А, На кампе. Мгм. Ну так. Скуда капе? 7. хто тут найбольш апетитны? Сакавіты. Соковитый? Ну. Подать, що я. Хто маладзейшы, сфармулюем гэтак. Ну, гэта складана. Я пойду за зброєю, слухайте, без зброї цяжко. З гэтым пістиком. Що я вроде. Я ж картки здесь знайшов, мне здесь забило. Карток нема уже. Здаецца, на гэтай складанасці трэба 3 стрэлы непасрэдна ў галаву. Ну, не ведаю, я не заважыў такога, але ж... Не здзіўлюся, калі гэта так. Ну і зараз я і мае Зараз гледачы зноў назіраем за святлобахац. тваімі поспехамі. Бля, я Ну? толькі дабег до гэтага пакоя. Ну, ёпарасоте. А, Каюты ў цемры. Атмасферненька. Ой, блядь. Зараз будзем назіраць, як будуць дзеда рваць. Я тебе.
Успокойся. Ляжи. Хтось збирається на гэта? На мостик. 2, 5, 6, 7, 8. Не, на мостику нікого немає. Я тут у покойчиках. Та помри ти вже. Я шукаю зброю. Ага. Ну, я пакуль спробую червоную зробити. Чу мені здоров'я не вряд шмат. А, не, я все-таки скажу, полечуся. У меня есть 3 картки. Побег я. Тады і за. На що тобі картки? Ну, так ми ж у машини нам треба. Так а ми не зможемо. Понимаешь, подлез. Бля. Все, Рамон. Ну Електричності так, нема, не поспієш. лишилок нема. Дик лікарня працює, коли що. Де? Просто добіжи. Де... Так далеко. Я не веду. Далеко бегче. далеко. Да, иди. Я ж так само не добег. Ти А, не, сюда, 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 не, сюда. Не, все, фініш. Да дайте полечиться, заеб... Все, блин. Пойдем забивати, чи як? Одного. Ищи мир, Ну. юэй, скажешь-ка. Загубился. Не, у гэтым, на гэтай складанасці трэба сядзець каля кампа аднаму. Інакш, ну, нічога не зрабіць. Бля, какие там... Ось і можна було б попередить каточка, що ззаду біжить. Или так не хочеться. Ну я чул позаду, что... Так, 2, 6, 7, 8. Ну, дякую, число. Да не мазаться. О, Что такое? Да, тут сустракають. прибегли почухать каточка. М. А ён такий, не чапайте мяне. Типовий каточок, короче. Ну так. Особливо, коли за пузо чухають. Йоу. Вона виросте занадто. 2, 6, 7, 8. О, черв'яки, які пришпільні. Я їх, до речі, Ага. вперше не бачу. Кайфовенькі. Таких бы и на гак. Шо? А, ось это туда. Леха, бляха, карточки вставляє. Это ядреный гамблинг. Реакт. Гача геймер. Це перша червона шаграль? Я синій вже зробив. Каточок, Маю каточок. на увазі. Позаду, Я нічого не можу зробити. позаду Я гроші. чую, але... Да, начхать на черв'яку, там позаду гроші лежать. Ні, тут уже не до грошей, бо у мене здоров'я мало. Зараз вирубиться ще й комп'ютер, не забудь. Ну, я і одновлю. Все одно у той бук. Ау. Опа. Черт. Ай, Подловили. Знову каточок один останется. Шо В сенсі. Ну, А там я Ти ж ж отручений. ты далеко. не добежишь до лишения. Добре. Дик Там світла ж нема. Заров побег направо, коли что. А, лечилка працює без світла? Так, і лячилка, і набої. Я не ведаю, откуда ви гэта ўзяра. Всё. Апошние слова. Не, было бы Это клево, так конечно, коли бы не улічвали ну, кількість здоров'я тобі, як ти би медленно мог би ще там докрочить, але... О, Усяслав прийшов.
Вітонки. Обдиматься люди. Давно не бачились. Так, Точак знов пыташи давай. Халера, а з гэтай скрыні гэта будзе цяжка цягнуць. А ты один не затягнешь, мне падаецца, бо там будзе просто на тебе такі велічэзны тлум несціся Ну. Ну, зомбакоў, што мне падаецца, нават ты бы адзін суправаджаючы не справіўся б. а яны ўвогуле стамляюцца, яны запавольваюцца, таму што, Не, я не памятаю, каб яны запаўвалі. здаецца, яны бяжуць і бяжуць. Так. А калі так, то каточак не збяжыць. Так, 2,67. Бля, я забыўся. 2,68. Лёха устал, побег. Ну, ладно, няхай займае справы. Я не натуральна, як Наруто. Руки назад і погнал. за Шинобі. За як там? За некий там лист, я памятаю, ці девятихвостая лисица, вот, что такое там было. Да, буду Хакаги. Хочу, А, хочу. 8 засталося. Памятаю, што восьмерка ў нейкім пакоі, а вось шасцёрка недзе так будзе. Яны не змяняюцца? А, яно рандоміць. Яно рандоміць, Ну, як яно ты ж мне рандом. падаецца. Кожны раз іншы. Ой, ёпта. Інакш буду хвилу запам'ятаць. Знайсці пасал драйфа, бо СМГ-ку трэба шмат стрэліць, Ну Ну, каб так. забіць. Так, а ніхто з памерлых не хоча яшчэ ў панядзелак там у горы схадзіць у Фрэнслоп. Я там Ну, я запытаў, да, і тебе это А ведаю. що такое френчлуп? твою Ну мать, все. не добяжиш. Успеешь. Ну, Фрэнслоп это вось тое, што завецца кааператыўна. А, вот же бегут за тобой. Кооперативно що? Кааператыў, які Ну, не всё ж таки- трипл-эйшны. А. Хули все з душою зроблено, я б їх слопом не називав. Ну так. Ні халери не зрозумів. Приплиздом. Только не кажи, что КС практика допомагає. Леха троїць, як допомагає. звичайно. Так я так і не зрозумів на конференц-лупу, я просто побачив пік, те... Ну, просто это так на заходе кажуть, що гэта френдслоп. Там що. А каап? Да, ну каап, Ці што? який быстро зроблений, ну не всі амаль що быстро зроблені, але Не AAA. да, не AAA, які там, ну, аби з душою було, да. А. При тим, що називати без душі слоп, це не дивно. Ну так. Тому я не Слоп? ведаю. Так ладно то, що без душі. А там ну, все ж таки неблаго зроблені огульні, навіть коли простенькі. Так. Бо куди течені де гульні все, зрозумів. Угу. Ну що ви, хлопці, полезли на корабель? Ще одну місію? Ну так. Вам не Треба червоне хватило? виконувати. Ну, так, Я червоне забойство, червоне забойство. Я Червоний. сьогодні це не бачив бабки. бабульку. А з нас гроші збираються ввогуле? Ні, Мені по крисі Ні, ми ж збираються. побігаємо. ні, водного цента, ти розумієш? То, що збирається на кораблі, ось це дробне по 10 копійок, ну збирається. Краті, апошня місія, в будь-якому випадку. Ось у мене вже, я собрав уже 5000 за GT4 місії. Буває такі. Давно ми так не общиралися. У нас там кольки вже Ми ніколи 4-5 так сесій не було общирались. просто. Бувають такі дні, ведаєте, коли ви просто гуляєте в гульню на проходження, і у вас нічого не отримлюється, і ви такі, ну, І ви гэта... проходите її назад. І треба вертатися по проходженню. Ну, да. Не ведаю, ёсць ли такія гульні, які у тебе яшчэ ў мінус закидываюць? Ну щось є.
Если нават можа щось падобнае гуляў. Ну гэта ўжо гэты crazy stuff якісь. Все это гульни, у яких есть рейтинг. Какие-нибудь Siege. Что-то такое. Ну, звычайна па развіццю адкідае. Ну, на это по сюжэце, па гэтым усім цікава было. Механіка. Иди-ка ты на Что початок понятно. яшчэ павучыся. Як у гульню Танки, гуляць. там только минусы. Не каждый. Ну что, валим по швару. Забираем А, гроши. на пачару полетели? Так, так. Сюды гэтую бабку. Каб зрабіць прыгожы стрык. Ну, не дай боже, вы что. Ну я сподіваюся, что мы переможем, вы что. Кольки можно. Difficulty нормал. Трэба было ізі ставіць. Не, нормал. Макс, Изи это занадто. А где чырвоная сэнс? А червоная не Что за... Есть. Есть блакитная, есть зеленая, есть желтая и пурпуровая. Червоная не. А, тады пурпуровую трэба было. Кто там командует? Так, що з головами? Голови Так, нібито що? простреляні, то бок Що робот з буде. головами? Буде робот знову. Улюбёная. Короче, я працягваю збіраць грошы. Давай, лутайся. Каб была хоч нейкая карысць. Захраслі. Куди нам треба? Командну палубу, як звичайно, подробити спочатку все. Ну, Зброю голови знести, прострелені. да і завалити. Як ми тепер Ну, ведаем, так, галоўнае атрымаецца знайсці лазер. Угу. Electrical Gun не тое. Хіба що ў якасці падтрымкі нейкай ці што? Ну і марожнае, то я таксама не ўпэўнены, можа ўсё ж таки. Так, лазер знаходиться у тим же На покої, нейкіх де тэрмінальных був. стадыях. У лабораторії зараз два: електричний і вогневий. Заморозка. А я таки у пабег, нават не машині. паглядзеў. А навошта? Ага. Вочы сацыяльны канструктор. Я ўжо казаў. Ну що, ви там зустріли, до речі, когось? Хто тут у нас? Лязер у крю. Куди Ён пойдеш? ужо побач са мной. Хто гэта? Магу у крю пайсці. Робот. напэўна. А, А, в лабораторію тоді Дзе пойду. ж махаў, боже, нібы іншых пачвар не існуе. Нешта Лёха маўчыць. А, Што ты сапраўды задумаў? трэба ж капсулу. Ой, добра нагадаў, я б зараз такі ж самы быў. Хлопцы, даеце. Ну, было ж відавочна, што мы сёння сябе добра паказваем. Ты просто бляха. Ужо пятую місію запар. Чацвёртая ж. Не? Пятая. Это ўжо пятая. Пятая. А, Чотири запар Я ж кажу, можливі. стрик пригожий. ну так. Трэба рабіць стрык. Так, окей, там каточок бегае, я тады пойду праваруч. Угу. Побач яго, здаецца, няма. У левый бок ТН. А ён падаецца ў левым баку якраз таки. Так. Треба мне... Это зачинено, не отчинить. Раз картка.
А, ось славно лівий бок прийшов. Ой. Ой. Горошики. Горошики. О, як я добре зайшов. Зараз постоїм криху. 2 картка. Тут пробег праз гэты, там дзе гэтая сталоўка, і мне спадавалася, што тут Ой-ой-ой, ау! чел на столе. Догнал, блядь, я у косяк уперся. Он зачепил меня. Здарыўся косяк. Ну. А я на не про скло зауваживаю. Уявляете себе? Я просто про спокой проходил, где были шкляная стена, и не про її побачив. Працує будущий штучний інтелект. Та ёб твою мать! Я його знов зустрів. Як это працює? Так, у мене 4 картки. Іди, засталося 3. Іди Ага. сюди. Я там понауставляю. Ой, хлопці. Я не бачу іншого висті, як тільки каруселі цього, ну просто гамонніки. Ну яшчэ можна ахвяраваць аднапартыйцамі. А я забывся, з якого боку крю. Доходи, воно. А. У мінулый раз лазер быў леваруч. Каточок. Ліворуч, ён там і знаходиться, де у минулий раз, до речі, лазер. Ага. Добре. Значит, лезьте в вентиляцию. Я вас Пам'ятаєш, тут шлях почекаю. летить по тим же ж нам шляху. Знаете. Летиш за мною? Ну лети давай. О, няшка. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Кто там тупой позаду? Не робот, не? Не, робот со мною. Я ж кажу, що я тут буду каля командного пункту його каруселить. Якось почну кивнеш? Бля, я помилюсь. Роздарился вже. Я Не не у туди той заскочив. Артулину скоки. Ага, не у той покойчик. А навошта мы сюда прибегли? Там ёсць зброя, якая Фрост. Двойка есть. а ў лабараторыі электрычная, якая нам патрэбная. Ну, паглядаеш, незразумела, чым мне Тут тут. тоже вытрэба лазер, каб збіць шчыты, а там можно так Ай, настраивать. шо нахер. Тут не прайсці. Так у лабараторыі трэба ісці ад асноўнага скрыжавання. Ну, шкада. О, грошики. Тик. Трималося щось знайти уже, ні? Только Такой штуки. пиз. Я поки намагаюся по той вентиляції достатися куди треба. Без мапи це, конечно, задача та ще. Розумію. Ой. Та бля! Та як? Find the Не туди! popcorn. Божухна, він мене перехитрив. Уявляється. Він Ти повинен бігаєш був за- вилетіти за мною, а раптом просто повернув інший бок і мені у твар прилетів. В общем, О, і штучний інтелект.
То просто, бляха, як чат GPT. Все веде. Бежим. Бежим. Так, у лабораторіях кажеш. О, у меня уже голова округляется. Максима. Ще лазер я забрав нарешті. Звонитую. Видатне. Все, берите зброю, эту, бляха. Калибр был побольше такий, видите? Нам енергетичної треба чи не треба? Та не треба, боже. Бери вогнепострельне що-небудь. Окей. Тоді куди біжимо? На командний пункт. На тапчик натисни, побачиш мені і біжи у той бок, де я. Біжимо А- для головне, 10 яка була дерева, зброя. метро. Ну, пистолеты у нас есть. Не. Это не то. Ну серйозно, Чуєш мені ти? як лабораторію розчахлити треба до холєри часу зараз буде. Ти що такий хуткий став, ей? Вар'ят чи що? Всі разом Все біжимо. добре. А коль що отравлюється. Я тут в якості моральної підтримки буду. Во, по кулеру ты шит, я его не Да, хочу. еду. А где вы там? Где? Это что такое? А, ні, хлопці, я... Зараза. Мінус ПТТ. Во! Смаж його! Смаж як бульбочку! Опс. Так, блять. Не біжи туди. Його треба витягнути на собі, а потім уже підбирати лазер і смолити його. Так, что у меня? І він за мною льотає. Респавнитеся там. У кого лазер зараз? Меня. А, ти хочеш. Да ёбаю, ну. Да ты А, я не смалишь прибиваю пораньше. насквозь, серйозно. Ты пораньше Боже, смалишь. не. Яка ж Ой, розумна гульня в этом сенсі. Ви не Ой, бачили я подумал, мой я этой того. Фростхан? Тікайте, Я на мені, командном пункте, я буду стягнуть. мені не можна було. Пішов ти набивати. Так він морозиться чи ні? Не, Не працює на його? на его не. Мені подається на термінальних стадіях він морозиться. Максимум, так. Так, більше так, що зовсім. Ой, бля. Что за жарт? То ми ще йому щити не позбивали, він все ще со щитами. Ви поняли, що это не працювало? Електричне. Ну я 6 зарядів бахнув. Ви де?
Да ну не, ну Сенси, ну иди ты нахер, ну курва. Да ёпта налево, мать. О, Все, я буду по коле тут бегать просто. Треба не Давайте жей, зараз тут незручно бегать. Я так само лічу, що там нема чого ходити. Там треба взяти зброю просто. Давайте електричну знойдемо. Мені подається інакше ніяк. Бо ти витратив уже як наймінімум 2 гэтых набої, правда? 2 магазини на його. І щит яшчэ не знік. Ну, прынамсі, там яго адкідае у параўнанні, калі з электрычнай страляў. І бачныя пашкоджанні на яе. ну минулый раз я ему спалил щита менавіта лазером. Куди пойдеш? А, ну во! Що, нема щиту. Давай пойдем. Зараз найду нейкую зброю, хотя б кулямётик ці што. З пістолетамі гэтымі мы цыркацца будзем. Хер знае колькі. Так. Это ёсць. Скончилось. Тырчык ёсць, засталося толькі драбаш. Вось якраз таки пакуль ён адскоквае яго і добра марозіць, але мне трэба ўжо панабояць, напэўна. Ай! Што зачапіла? Рэспу больш няма. І гэта нормал. Мне падаецца, што сцены падхвацілі ўсё ж такі ў складанасці. Так, агнестральную зброю я знайшоў 2. Так, ну мы ад кагосьці это яго адцягнулі. Деда побег. Але мне трэба панабоя. Аналогично. Давайте мы его завалим. Хочу грошей. Як ваші набої знайшли, не знайшли? Я узяв. О. Окошко ваше. А, залишаюся. Та йоп, красоте. И куда он побег? І ён пабег за лёгкай. Run for your life. Так, першы баг пайшоў. Что так темно? Я зноў панабоя. О, грошики. Ну а що робити? Бяруть собі святлоти набої. Шкода. Тоді навошта нам світло увогуле? Ну зараз уже вельмі патрэбна. Ой, ён тут, ён тут, ён тут. Я, блядзіна. Ён за мной бяжыць. Ён за мной бяжыць. Подвозь, зараз мы его подморозим. Перенабиваюсь. Пошел нахер. Ау. Ой. Где? Ты просто быкники.
Ё-моё! Задолбал. Просто учепився, як клеш. Ой, О, я без набора. Грачей лезет. Что? Пойду, что ли, святло включу. А ён там будзе стаять побач, так што будь акуратна. Ну так, двери отчинены. Можешь поглядеть, где он. Ну, это нудно. А, так, я тут побач. Иди до нас, есть строка. Ти збягай лепш уніз, не бяры па крузе. На. Нехай там хлопцы подрыхтуются. Ужо гатове. А, я стомился. Потиху. Так, чекай спокойно. Ён не ідзе за тобой. Алло. Чекайце. Соромится. Лёха падыходзіць, усё. алло, говорим кам-кам. Ой, какая спрытная говнина. Ой, Ой, як вам бракуе, ведаеце чаго? Гэта шотган. Ага. Каб адкідаць яго кожным справа. ой, тут стена. Вячеслав, полечися, я думаю, тобі треба. Мне надо больше попробовать. Нет, все скончилось. Где тут было? Точак бяжэ ад яго. Так, мені вже треба. Ён адчапіўся ад цябе. Бля, я все слава тобі не опыт. Иди сюда, сколько Я без набоя. Ти паспяваеш. Сколько все есть. Боже, на. Лежи, падыходь. О, боже. Это я Ще шию один всё. раз. Еще не все. Так, ще один раз. Ох, боже. А хто казав, що буде легко? Треба в ушей трошки складаність було ставити. Ну що це таке? Ну, так. Без життів, вугля. Ну, як мужики, ну, І без зброї. і без ноговиці. О, йому Як кепс. майткак, Слухайте, так. він весь дрожить. А! Стаміни нема. Все, поворошуй. Точок. А, бляха. Бля, да ушить. Задолбал. А Добив. що ти не полечився? Так там, здається, вся використалася та хілка, що побач. Леха, ты где? А вот побольше. Смоли его! О, нарешті забили. Ну і могильщик краху не дожил. Ну, Все, пемкнул. Ой. Богемка, дякую. Да, вітаю. рецепт не зробили. А мы уже стрip, скончили не зробили. амаль что. Ну, просрали. Ну віншую, з першої перемоги на сьогодні. О, маркет дорог. Такого обсера у нас ще не було. Кап 4 з 5 просрали.
Ну, не дотягнули. Ну добре, прогулялися. А, у меня тут так мало френдли дэмэджа? Я думал больше. Всего 12. Ну що? А, и на вот не зняли за это самое, за використання гэтых самых. Боже, як які назовецца-то? Набоїв? Ага. Ці хілок. И того, але его за смерти зняли. Ой, боже, просто ну не що за капає. лічби? 15500. Який сором. Що уже в житті сьогодні? Ну, зато відчувається, що серйозний космос. Трохи. Ну так. Жо тут не позаїхайся, як було гэта ў минулый раз, пам'ятаєте? Не Що ми так сказать. перебили... Можешь не бляшешь, не бляшешь. Колькі ми 3 зеленых перемогли, потім перескочили на жовтий, і жовтий перемогли. Да и червоные ж попередний раз, коли гуляли. Ну, може бути так, максимально ще одну зробили. Тобто сьогодні зовсім інакше. Не, я ж не змея скидать скоро. Каточек откидая хвоста. И не ящерка. Витанки богемка, витаночки. Так, ну что, помпойтесь и все такое, я буду завершаться потиху. Ну, Мгм. зараз поглядим, что можно промоцовать. Да я буду на пистолет накоплять. Морские сябры, проблемы О, развязали. дякую за фоллоу, Анібель. Анібель. Я вот подумал. Я бы то и то. Морские сябры, як морские Дякую, що завітали. человек, что не скончил век, что не скончил свой век. Я люблю глушителя увольня. Так. Що у нас тут? Так, у меня чат не огульный. У меня просто компьютер не тягне огульные чаты. Пістол. Так. То бок я нават промацаваць нічога не магу. Ну і добра, насамрэч. Так, ага. Так, а Ну, Макс, що, Макс нічого не просто буде дякую. спампувати, да? Тебе Ще ж... не від- Не-не-не, я буду Глушитель копіць вибуховий. гроші на гэту Что ячейку. это ж гучно? Бо мне цікаво паглядзець увогуле, як гэта будзе злавіць гэтую пашвару. Што там Мгм. трэба будзе рабіць. На ей можна будзе сюды хадзіць у нашу турму глядзець. Ну, Выпускать, потом полевать. усё, прапампалася. Так. А, ну Дякую. я буду накопляю гроші, тому вот. Добре, добре. Дякую вам величезне. Да. Зустрінемося з вами у новому каапі нейкім. Да, приходьте у понеділок на пік, кому не треба. Так. Все, хлопці, дякую ще раз. Все, дякую всім. Ну, Сёння было впаяно, сёння будзе добрая колькасць кліпчыкаў цікавых. Так, так. Падаецца фейлоў кліпчыкаў, так. Фейлов, так, фейлов обов'язково. Так, кліпайте. Кліпайте, хлопці. Так, я зараз пойду накладу сябе грэчкі і буду які-небудзь фільмы глядзець. А ми пойдемо у Ой, рейд. Маркі питає. Може, калісті я вирішив взяти пік, але я не упевнений, він коштує свого. Маркі питається. Я не ўзяў, таму я не ведаю. Так, дякую рейдерам, що Можна? завітали. Каб мене чутно не було. Дякую. Все, йдемо до каточка. Так, пойду накладывать грэчышку. Шановное господарство. Ага, Не смачно заходзьце. їсти. Ага, дякую. Всего до побачення. Да, смачно До їсти, да. скорого. Бувай. побачення. Папа.